Добрый день, поважаныя слухачы. Вы слухаеце чарговы выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка», у якой мы знаёмся са зместам Святой Бібліі і шукаем шляхі, якія можам прыстасоўваць да свайго штодзённага жыцця. Это важнае з тае прычыны, што Слово Божие папярэджвае нас, што як мы жывём тут на зямлі цяпер, вось гэта пакажацца ў якасці наша замагільнага жыцця. Христос сказаў: якая карысць чалавеку здабыць увесь свет, а сябе самога загубіць ці пашкодзіць сабе. Нам трэба жыць разумна і па волі Гасподняй. У гэтым выпуску праграмы мы перагледзім і падумаем крыху пра неабходнасць нам праяўляць самавалоданне. Гэтая рыса характару ўваходзіць у склад паняцця пабожнасці, што павінна праяўляцца ў жыцці веруючага ў Хрыста. Ці гэта бачна ў маім жыцці, ці ў вашым? Запрашаю праслухаць гэты выпуск праграмы «Добрая вестка». Наш Господ, Ты ёсць вечны, Ты той, хто ўсё стварыў, Бог магутны. Пра Святога Духа Христа спазналі мы, Ісус наш Збаўца. Веру Бога, Ён Отец наш, у Ісуса Ён Христос. Веру я ў Святога Духа, наш Бог великий Бог. Веру я воскрес наш Господь, зиму воскреснем мы, бо веру я у ім'я Ісуса. Суддя и наш заступник покутвал на крыжи, все нам пробачил. У землю Ты спустился и воскрес святый, навечно Ты царь. Веру Бога, Он Отец наш, у Ісуса Ён Христос. Веру я в Святого Духа, наш Бог великий Бог. Веру я воскрес наш Господь, зиму воскреснем мы, бо веру я у ім'я Ісуса. Веру я в Тебе, веру я, что Ты Христос. Веру я, наш Господь воскрес. Веру я в Тебе, веру я, что Ты Христос. Веру я, наш Господь воскрес. Веру я в святых супольность, что Иисус есть Божий Сын. Вечное життё я веру, покликанье церкви. Веру я, что мы воскреснем, как Избавца придет снова, бо веру я у ім'я Ісуса. Веру Бога, Он Отец наш, у Ісуса Ён Христос. Веру я в Святого Духа, наш Бог великий Бог.
Напэўна, мы ўсе калісьці ў сваім жыцці перажылі тую непрыемнасць, калі нехта з нашых блізкіх сяброў або сваякоў нечакана звярнуўся да нас са злосцю і сваю незадавольнасць выказаў з крыкам і нават карыстаючыся бруднымі словамі. Ён так зрабіў з тае прычыны, што я, відаць, нешта зрабіў або сказаў не так. І мае словы неяк разлавалі яго. Усякі раз, калі нехта раптам выказваецца супроць нас, не стрымліваючы сябе ў гучнасці і рэзкасці сваіх слоў, мы тут жа лічым, што наш субеседнік на самай справе страціў кантроль над самім сабой, і далей лічым, што ён мог бы звярнуцца да мяне больш далікатна і са спакойным духам. Мы пытаемся, чаму ён нападае на мяне такім непрыемным спосабам. Мы прыходзім да высновы, што супраціўнік памыляецца ў сваёй рэакцыі на маё меркаванне і павінен змяніць сваю танальнасць і рэзкасць, калі хоча, каб я сур'ёзна прыняў пад увагу ягоныя словы і погляд. Такому чалавеку трэба навучыцца, што такое самавалоданне і як ім карыстацца, калі хтосьці надта рэзка звяртаецца да яго са сваімі думкамі нязгоды з ім і з выказваннем свайго меркавання на дадзеную справу. Так вось выходзіць, што быць стрыманым у праяўленні сваёй злосці або эмоцыі — вось гэта тая ж добрая і жаданая характарыстыка. Калі справа ўжо даходзіць да таго, што трэба выказаць сваё меркаванне, то давайце зробім гэта спакойна і з дачаснай развагай. Спакойную рэакцыю людзі ўвогуле прымаюць ахвотней і з большай увагай. У хрысціянстве самавалодне лічыцца адной з характарыстык, што разам з рознымі іншымі складваюць канцэпцыю, якую мы называем пабожнасцю. Напрыклад, у пасланні апостола Паўла да Эфесянаў мы чытаем гэтакія словы: «Не засмучайце Святога Духа Божага, якім вы запячатаныя на дзень адкуплення. Усякая горыч і ярасць, і гнеў, і крык, і блюзнерства няхай будуць аддаленыя ад вас разам з усім ліхім». У спісе жаданых рысаў характару, што павінны паказвацца ў верніка Христовага, мы знаходзім наступнае: плод жа духа, любоў, радасць, супакой, доўгацярплівасць, ласкавасць, добрасць, вера, ціхасць, стрыманасць. Супраць гэтакіх няма закона. Стрыманасць і іншыя якасці якраз і ўказваюць на неабходнасць веруючаму ў Хрыста быць гатовым сваімі думкамі і выказваннямі праяўляць тую ж усімі намі жаданую характарыстыку самавалодання разам з дзвюма іншымі рысамі, з ціхасцю і лагоднасцю. Это значыць, што ідэальна трэба перш за ўсё выказвацца іншаму з доляй супакою і з грунтоўна абдуманым тлумачэннем. Ці ж мы так робім? Хацелася б думаць, што так, але я ведаю самога сябе, што хоць я веру ў Хрыста, і ён аказваецца маім асабістым збаўцам і Господам, не заўсёды я стаўлюся да іншых з тым спакойным духам, калі мяне крытыкуюць або крыўдзяць. Такое прызнанне выклікае мяне наступнае пытанне: то адкуль прыходзяць да мяне злыя мыслі і намеры ў дачыненні да іншых асоб? Для адказу на гэтае пытанне трэба вярнуцца да пачатку чалавечай гісторыі, якая апісваецца на пачатковых старонках Бібліі. І там жа мы сустракаемся з першай шлюбнай парай — Адамам і Евай. Яны былі створаны Богам, і Бог даў ім свабодную волю, праз якую яны маглі прымаць свае ўласныя рашэнні, куды ісці, чым займацца. Усё пачалося добра, але з цягам часу зламыснік у выглядзе змея меў доступ да эдэнскага саду, дзе жылі Адам з Евай. Ён выбраў Еву як першую асобу для спакушэння.
Так, да гэтага моманту Адам і Ева жылі сваім бестурботным і спакойным жыццём. Ім дазволена было адведваць усе куткі эдэмскага саду, дзе знаходзіліся усялякія фруктовыя дрэвы, з якіх маглі зрываць фрукты і імі насычацца. У садзе было ўсяго досталь для Евы і Адама, каб жыць багата і спакойна. Яны не адчувалі ніякай нестачы для свайго фізічнага выжывання. Хоць гэта так, Бог таксама рашыў паставіць у цэнтры эдэмскага саду так званае дрэва спазнання добра і зла. І з таго дрэва Господ сказаў Адаму і Еве не браць і не каштаваць фрукта. У пачатку яны слухаліся Бога, таго дрэва не краналі, не чапалі, але тут жа раптам з'явіўся спакуснік змей, які падышоў да Евы, якая, напэўна, стаяла недалёка ад дрэва спазнання добра і зла, і сказаў ёй, што баяцца папярэджання Господа Бога не мае ніякага значэння. Это быў блеф. Яна ж не памрэ, калі сарве і пакаштуе фрукт з таго дрэва, як раней папярэджваў Бог. І сказана, што для Евы выгляд фрукта быў прыгожы, таму і прывабны. І ў той момант яна проста забыла пра гасподнюю перасцярогу, падышла да дрэва, забароненым для ежы фруктам, сарвала плод і тут жа яго пакаштавала. Хоць у біблійным тэксце не сказана, але думаецца, што той фрукт, напэўна, быў, даволі смачным. І тут жа Ева перадала мужу, каб і ён пакаштаваў яго. Што тут здаралася? Пад уплывам шайтана Ева і Адам здаліся ягонай прапанове, і гэтым чынам парушылі Божы загад. Адразу адчулі вынік саграшэння. Яны пасароміліся і хаваліся ад Бога. Чаму? Таму што зразумелі, што перед Богом, сваім тварцом, яны зграшылі. Выбралі свой уласны шлях, не Божы. І за гэта Бог выгнаў іх з эдэмскага саду і прымусіў іх цяжка працаваць дзеля таго, каб выжываць у зямным жыцці аж да моманту смерці. Так, што ў эдэмскім садзе на самай справе здарылася? Бог памясціў Адама і Еву ў самым ідэальным месцы, у свайго роду раі. Ён прадставіў ім усялякія магчымасці для радасці і насычэння, бо сказана, што былі ў садзе пасаджаныя розныя дрэвы са сваімі рознымі відамі фруктаў. Думаецца, што Бог вырошчваў у садзе таксама немала відаў агародніны. Адным словам, для Адама і Евы не было ніякай прычыны пробаваць плод з дрэва спазнання добра і зла, але яны абое здаліся шайтанскай спакусе і пакаштавалі забаронены Богам плод. Інакш кажучы, яны Бога не паслухаліся і выбралі свой уласны шлях. З гэтага пачалося усялякае грашэнне супраць Бога Тварца. Тое, што зрабіла першая шлюбная пара ў эдэмскім садзе, кожны чалавек у сваім жыцці пасля іх сваім часам паўтарае. Ён выступае супроць Бога і працівіцца ягонай волі. Першы грэшны акт Адама і Евы ўсё ж такі праявіў свой адмоўны ўплыў на ўсіх людзей, у тым ліку на цябе, слухачу, і на мяне. Мы ўсе нараджаемся з безгрэшнай душой, але хутка пасля наша нараджэння прыходзіць той момант, калі мы ведаем, што закон Божы патрабуе ў нас, але мы парушаем яго і робім тое, што нам падабаецца, і наша дзея супраціўляецца волі Божай. Апостол Павел аб гэтым немала пісаў, ён кажа, што мы нараджаемся з натуры, якая сваім часам парушыць Божы закон. Мы чытаем, напрыклад, праз аднаго чалавека, менавіта праз Адама, грэх увайшоў у свет, і праз грэх смерць. А так і смерць перайшла на ўсіх людзей, бо ўсе зграшылі. Праз непаслухмянасць аднаго чалавека многія зрабіліся грэшнымі. Я таго погляду, што як тлумачыць апостол Павел,
першы акт непаслухмянасці Богу, учынены першым чалавекам Адамам, аслабіў душу кожнага чалавека, які нарадзіўся і яшчэ нараджаецца на свет з таго часу. Мы ўваходзім у зямное жыццё са аслабленай душой, якая сваім часам парушае нейкую Божую запаведь, і не раз, як здарылася з Адамам і Евай, мы паўтараем памылку Адама і Евы, у выніку чаго памром. Дык вось, адказ на пытанне, адкуль уваходзіць у нашу душу прыхільнасць выбіраць свой уласны шлях замест шляху Господа Бога, даволі ясны. Яна ж з самага пачатку закладзеная ў нас саміх і па жаданню праяўляецца. Інакш кажучы, Бог даў нам здольнасць выбіраць свой уласны шлях, а гэта значыць, што мы можам выбіраць ягоны шлях праведнасці або свой шлях грэшнасці. Мы раней гаварылі пра неабходнасць праявіць самавалоданне ў сваіх стасунках з іншымі людзьмі, але, як вядома, многія з нас тут і там выказваемся непрыгожа і нават груба супроць сяброў або сваякоў, ведаючы, што так не павінна быць. Выбіраем грэшны шлях замест праведнага. Паўтараю, паводле Бібліі, гэта ўсё збываецца ў нашым сэрцы. Ісус Христос растлумачыў гэты феномен, кажучы, тое, што выходзіць з вуснаў, з сэрца выходзіць. Гэта апаганьвае чалавека, бо з сэрца выходзяць злыя думкі, забойствы, распуснасць, чужалоства, крадзяжы, фальшывыя сведчанні, блюзнерствы. Гэта апаганьвае чалавека. Апостол Якаў таксама пацвярджае, што грахі пачынаюцца ў нашым сэрцы або душы. Вось ягонае тлумачэнне. Спакушаны, ніхто няхай не кажа «Бог мяне спакушае», бо Бог не спакушаецца злом і сам нікога не спакушае. А кожны спакушаецца захоплены і прываблены ўласным пажаданнем. Пасля пажадання зачаўшы, нараджае грэх, а грэх, як яго давесці да канца, спараджае смерць. Апостол Якаў далей заклікае нас, вернікаў, здавацца Богу і ягонаму кіраванню, а не сваім памкненнем. Ён піша: «Гнеў чалавека не чыніць праведнасці Божая. Дзеля гэтага, адкінуўшы ўсякі бруд і празмернасць ліхоты, у ціхасці прыміце насаджанае слово, якое можа збавіць душы вашыя. Будьце выканаўцамі слова, а не слухачамі толькі, якія вводзяць у зман саміх сябе». І тут Якаў мае на ўвазе Слово Божие. Сёння это святая Біблія. Паважаны слухачу, будучы веруючым чалавекам, я мушу тут жа прызнацца ў тым, што бываюць тыя моманты ў маім жыцці, калі адчуваю нейкую злосць супроць іншай асобы з тае прычыны, што яна здзейсніла неяк не так, як мне карцела. Я выказваюся камусьці рэзка, што не павінна быць. Пазней прыходзіцца пайсці да той асобы і папрасіць у яе прабачэння за рэзкасць і немілыя словы. Это наша тэндэнцыя разлавацца, калі нешта не ідзе так, як нам хочацца. Мы вельмі хутка знаходзім таго, каго можна абвінаваціць у нейкім недаглядзе або недахопе. Хоць мы вернікі Христову ведаем, што трэба пазбегаць такіх сітуацыяў, якія могуць завесці нас у розныя непрыемнасці, але раз по разу мы пападаем у такую сітуацыю, у якой адчуваем нейкую крыўду і хочацца адрэагаваць самым жорсткім спосабам, каб, так кажучы, даць праціўніку ясны урок за ягоную нетактоўнасць. Нашая грэшная натура можа папасці ў сваю бяду і пазней знайсці, што выбрацца з дадзенай сітуацыі не так лёгка. У такія моманты трэба памятаць выказаныя апосталам Паўлам словы, што калі мы, вернікі, прыйшлі да Хрыста з каяннем і актам уверавання ў Яго як збаўцу, то таксама памерлі да старых звычаяў.
З повною надією на Христа у собі треба відкидувати раніший лад життя поводле старого безбожного чоловіка. І замість того признатися, де покаяться у своїм граху, і знов прийняти і користатися тим зміненим Божим життям, це значить і знов опрануться в нового чоловіка, який створений поводле Бога у праведності і святості, і правди, як пише апостол Павел. Заўсёды выконваць Божую волю, вось пра гэта лягчэй гаварыць, чым учыняць. Але будучы веруючымі людзьмі, мы мусім не толькі казаць, што мы веруючыя і паслядоўнікі Ісуса Хрыста, але таксама тое ж паказваць сваімі думкамі, рэакцыямі, намерамі, дзеямі і дапамогай іншым людзям, якія маюць патрэбу ў нашай падтрымцы і ўдзеле. Так, часамі нехта скажа непрыгожыя словы пра нас. У якім духу мы адрэагуем такому? Са злосцю? З поўнай стратай над сваёй рэакцыяй? Памятайма словы апостола Павла, што плод Духа Святога, які займае сваё месца ў нашым сэрцы, уключае самавалоданне, ціхасць, што значыць поўную спакойнасць і лагоднасць. А быць лагодным азначае, што мы мусім адказваць іншаму, нават і крыўдніку, ласкавымі словамі і думкамі. Калі хто называе сябе вернікам Христовым, то ён мусіць гэта праяўляць адпаведнымі паводзінамі. Раз мы сталіся паслядоўнікамі Ісуса Христа, то павінны жыць падобна да таго, як ён жыў, будучы тут на зямлі. Ён заклікае нас да сапраўднай практычнай пабожнасці. Самавалоданне, ціхасць, спакойнасць і лагоднасць разам з іншымі цнатлівымі характарыстыкамі складваюць тое, што мы называем пабожнасцю. Ці гэта бачна у маім жыцці, ці ў тваім, паважаны слухачу? Памятайма, што Бог заўважае, як мы жывём, будучы тут на зямлі, і ў выніку таго мы будзем адчуваць у замагільным жыцці. Наша надзея толькі на Господа, які можа дапамагаць нам згодна з нашымі патрэбамі. Дай нам дождь, спошли нам теплый дождь, хай Твой Дух Святый обмыє нас, очисти нас, уже веселять Твоего час, обрани нас у имя Свое. Аллилуйя, о, аллилуйя, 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 о, аллилуйя, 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 о, аллилуйя, аллилуйя. Узмацняй, песню радости нам дай, хай спадуть кайданы з наших серцаў. Твой адзіны сын перамогу нам здабыў, Твоё царства дзверы нам адкрыў. Аллилуйя, о, аллилуйя, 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 о, аллилуйя, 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 о, аллилуйя, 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 о, аллилуйя, аллилуйя. Прославляй Яго, у Ісусі моць Твоя, хай Ізраїль аддає хвалу. Месія цар, з усвіту валадар, Бог Якуба, Бог
Шановний слухачу, щиро дякую, що прослухали гэтый выпуск інтэрнэтнай перадачы «Добрая вестка». Ну і як вы думаете, ці бачнае у вас самоволодание? І я ставлю перед собой тое ж самае пытанне. Як уже сказаў, прызнаюся ў тым, што не заўсёды жыву паводле Божага закона, хоць стараюся. Але давайте попросім у Господа Бога той мудрасці і сілы, каб мы маглі жыць згодна з ягонай воляю. Господи Божа, сёння мы прыходзім да Цябе з прызнаннем, што не заўсёды мы праяўляем над сабою дысцыпліну самавалодання. Твоє слово падказвае нам расці ў гэтай якасці характару, як і ў іншых. Нам патрэбная Твая вышэйшая сіла, тому і звяртаемся да Цябе з просьбаю, каб Ты дапамог кожнаму з нас, Тваіх духоўных дзяцей, кантраляваць саміх сябе ў стасунках з іншымі людзьмі. Бываюць тыя моманты, калі мы губляем кантроль над сабой пры сустрэчах з іншымі людзьмі. Твайго спакойнага духа не праяўляем. Прабач нам, Господи. Дапамажы мне, Господи, валодаць над самім сабой і замест злосці праяўляць Тваю міласць і доўгацярплівасць. Тое ж самае і прашу ў дачыненні да тых, хто мяне цяпер слухае і адчувае падобную слабасць. Господи, наша надзея на Цябе, і мы просім Твайго дзеяння ў нашых душах, каб з цягам часу якасць самавалодання сапраўды праяўлялася ў нас. Загадзя выказваем Табе падзяку за Тваю дапамогу ў гэтай справе. Всё гэта просім у імя нашага вялікага збаўцы Ісуса Христа. Амен. Слухачы, шчыра дзякую за тое, што праслухалі гэты выпуск праграмы «Добрая вестка». Буду вельмі ўдзячны вам, калі скажаце сваім сябрам пра гэтую праграму, і ў выніку таго знойдуцца новыя слухачы. Зычу вам і вашым гасподніх найбагацейшых дапраславенняў і всякіх поспехаў у вашых намерах і планах, гаворыць Юрый Рапецкі.